Што стала вядома пра Марыю Калеснікаву, як Лукашэнку напалохаў штучны інтэлект, а таксама што не так з гучнай гісторыяй пра беларускі самалёт, які нібыта быў выпадкова абстраляны. Вітаем, сябры, гэта нашы нівы, і зараз мы ўсё вам раскажам. Шакуючая навіна аказалася ўкідам. Сёння шмат у якіх каналах з'явілася інфармацыя пра абстрэл беларускага самалёта ў расійскім небе. Маўляў, па звычайным пасажырскім рэйсе на падлёце да аэрапорта Шарамеццева ударыла супрацьпаветраная абарона, бо самалёт прынялі за беспілотнік. Але борт атрымаў нязначныя пашкоджанні, і па выніку экіпаж здолеў пасадзіць самалёт, і пацярпелых няма. Публікаваліся нават відэа з салона і аўдыаперамоў з кабіны пілотаў. На гэта павяліся нават некаторыя вядомыя персанажы тыпу Александра Няўзорава, але ж гэтая гісторыя аказалася фэйкам, а відэа і аўдыязапісы апрацаваныя штучным інтэлектам. Лукашенка, штучны інтэлект і палітычны разварот. Учора ўвечары ў Віцебску пачаўся музычны фестываль «Славянскі базар», які адкрываў асабіста Лукашенка. Праўда, нават гэты кароткі выступ пераўтварыўся ў грамадска-палітычную лекцыю. Спачатку Лукашенка традыцыйна паскардзіўся на цяжкія часы і, само сабою, згадаў Другую сусветную вайну. А затым раптам пераабуўся, бо раней ён любіў расказваць, што і мастацтва, і спорт мусяць быць па-за палітыкай. Але цяпер Лукашенка сваё меркаванне радыкальна змяніў. Говорят, славянский базар вне политики. Нет, это самая главная политика. Это истоки той политики, которую мы, главы государств, не только славянских, как мы уже видим, народов, будем реализовывать. Это родник, отсюда все начинается. Поэтому это большая политика. А некаторыя заявы чамусьці ўвогуле гучалі як пагрозы. Он должен быть услышан. И он обязательно будет услышан даже теми, кто оглох и слушать не хочет. Ну а далей пайшло-паехала, і Лукашенка нават пачаў расказваць, як вывучаў штучны інтэлект. Не хочу показаться тут великим знатоком в этом плане, но я, как только это появилось, изучал. Я уже где-то говорил, изучал в Эмиратах. Китайцы, американцы в узком кругу рассказывали, я им задавал один вопрос. Что это такое и к чему приведет? Разговор был откровенный, и это было совсем недавно, когда зародилась эта идея искусственного интеллекта. Продвинутые люди, умницы, мне сказали: господин президент, мы не знаем, куда и к чему приведет. Ну і пасля Лукашенко расказаў усім пра барацьбу. Я это к чему говорю? Держите свою голову в своих собственных руках. Сейчас идет борьба за умы и головы наших людей, тоже об этом говорит. Как только кто-то захватит вашу голову, с нами будет все решено. Никакие беспилотники, никакие ракеты, никакие военные действия не могут быть успешными, если в нашей голове, как у тех людей 80 лет назад, была победа. Ну і ў працяг тэмы. Сёння беларусам і расіянам паабяцалі стварыць свой спецыяльны штучны інтэлект. Пра гэта паведаміў дзяржсакратар саюзнай дзяржавы Беларусі і Расіі Сергей Глазьев. У саюзнай дзяржаве створаць штучны інтэлект, заснаваны на традыцыйных каштоўнасцях і зразумелы для жыхароў Беларусі і Расіі. Прасцей кажучы, такая праграма будзе выдаваць карыстальнікам інфармацыю, патрэбную ўладам, а то і перадаваць звесткі пра няправільныя запыты людзям у пагонах. Магчымае вызваленне Бабарыкі і Калеснікавай, моц Лукашэнкі і памылкі апазіцыі. Тацяна Хоміч, сястра Марыі Калеснікавай, пагаварыла з парталам «Зеркала» і агучыла навіны пра Марыю і свой даволі нярадасны прагноз. Тацяна кажа, што перамовы пра вызваленне іншых зняволеных, у тым ліку і Калеснікавай, ідуць выключна паміж амерыканскімі дыпламатамі і Мінскам, без удзелу беларускіх дэмсіл. Усё праходзіць строга сакрэтна, і агучваць дэталі пакуль ніхто не будзе. Таксама Хоміч кажа, што камунікацыя з Калеснікавай па-ранейшаму адсутнічае. Але нядаўна Марыя змагла перадаць сваякам кароткі ліст, усяго пару сказаў, дзе паведаміла, што ў яе адносна ўсё нармальна. Таксама вядома, што Марыю перавялі з турэмнай камеры ў атрад у калоніі, то бок яна больш не знаходзіцца ў поўнай ізаляцыі ад іншых вязняў. Але ж у атрадзе да Калеснікавай прыстаўленыя спецыяльныя людзі. Яе суправаджаюць па дарозе на працу, падчас нейкіх паўз, ці калі яна вяртаецца з працы ў атрад. Таксама Хоміч кажа, што памілаваць
памілаванні і вызваленні палітвязняў – гэта і сапраўды сігналы Лукашэнкі захаду, які вельмі хоча аднавіць адносіны з Еўропай і асабліва ЗША. Другі момант, чаму Лукашенко адпускае палітычных, гучыць нечакана. На думку Тацяны, беларускія ўлады сёння адчуваюць сябе упэўнена, таму не баяцца адпускаць нават лідараў, як таго ж Ціхановскага. Яна лічыць, што Лукашенко змог кансалідаваць эліты і змены рэжыму сёння яшчэ больш цяжкая справа, чым 5 гадоў таму. Таму Хоміч заклікае дэмакратычныя сілы паніжаць градус і замест канфрантацыі з Лукашэнкам і яго чыноўнікамі ісці адваротным шляхам і шукаць нейкія кропкі збліжэння, бо радыкальныя заявы палітвязняў вызваліць не дапамогуць. Што ж тычыцца будучыні, то прагноз Тацяны Хоміч не вельмі вясёлы. Цытата: «Думаю, што большасць беларусаў адданыя дэмакратычным каштоўнасцям, але пытанне, калі мы да гэтага зможам прыйсці. Цяпер гэта нерэальна, напэўна, і ў бліжэйшы час таксама». Страшныя госці зноў у нашым небе. Беларусы дзеляцца відэазапісамі палётаў расійскіх беспілотнікаў. На першым відэа з Гомельскага раёна бачны буйны дрон чорнага колеру, падобны на расійска-іранскі ударны шахет, ці як яго яшчэ называюць герань. Такі беспілотнік нясе 50-кілаграмовую баявую частку, якая можа здэтанаваць пры падзенні або збіцці. На другім відэа, зробленым у Магілёве, пралятае дрон, падобны на расійскую герберу, буйны беспілотнік для адцягвання сіл супрацьпаветранай абароны. Менавіта такі дрон даляцеў учора ажно да Літвы. Сталі вядомыя падрабязнасці маштабнага збою ў беларускіх банках, пасля якога ў людзей зніклі грошы з рахункаў. Форс-мажор закрануў кліентаў 3 дзяржаўных банкаўскіх гігантаў – Беларусбанка, Белінвестбанка і Белаграпромбанка. Прычым сумы знікалі розныя, у адных спісалася па 80 копеек, а ў іншых па пару тысяч рублёў. Пазней усё наладзілі і грошы людзям вярнулі, але ж, як той казаў, асадачак застаўся. І цяпер мы даведаліся, што гэта было. Праблема была на баку банкаўскага працэсінгавага цэнтра, чыімі паслугамі карыстаюцца дзяржаўныя банкі. І тут трэба растлумачыць, як працуе гэты цэнтр. Ён у рэальным часе апрацоўвае ўсе транзакцыі і збірае інфармацыю аб аплатах, якія робяцца карткамі. Сам працэсінгавы цэнтр не мае доступу да рахункаў. Яго задача – сачыць за перамяшчэннем грошай. То бок дакладна падлічыць, хто каму колькі заплаціў ці перавёў, а ў канцы банкаўскага аператыўнага дня перадаць гэтую інфармацыю ў банк. І тады банк праводзіць адпаведныя спісанні грошай з рахункаў. Важна разумець, у рэальнасці вашыя сродкі спісваюцца не адразу пасля аплаты карткай, а толькі на наступную раніцу пасля таго, як быў зроблены плацёж. Уся гэтая інфармацыя паступае з працэсінгавага цэнтра ў банк у выглядзе гэтак званага клірынгавага файла. І цяпер у выніку абнаўлення сістэмы клірынгу у фактычна адасланым у банкі файле наслаіліся траты кліентаў не толькі за апошні аперацыйны дзень, але і за папярэднія. Такім чынам, па другім і трэцім коле былі спісаныя да таго ўжо спісаныя сродкі. Гэта тлумачыць і тое, чаму не кожны карыстальнік сутыкнуўся з праблемай і чаму ў кожнага былі розныя спісанні. Проста калі ў чалавека ўвогуле не было аперацый па карце за апошнія дні, то ў яго і не было змены баланса. А чым большыя спісанні былі ў папярэднія дні, тым больш спісалася і 9 ліпеня ў дзень збою. А кліенты прыватных банкаў не пацярпелі, таму што прыватныя банкі маюць свой працэсінг. Цяпер памылку тлумачаць у першую чаргу чалавечым фактарам, маўляў, адбылося ўсё выпадкова, папраўлялі адно, зляцела іншае. Гэта не заўважылі адразу і потым доўга пералічвалі назад. Учора надвор'е зноў непрыемна здзівіла беларусаў. Моцныя дажджы і шквалісты вецер абрынуліся на розныя рэгіёны нашай краіны. Агулам без электрычнасці засталіся 170 населеных пунктаў па ўсёй Беларусі. Найбольш пацярпелі Мінская, Гродзенская і Магілёўская вобласці. А Мінск, як звычайна, паплыў. Затапіла многія вуліцы. Некаторыя заліло так, што па ім з цяжкасцю можна было прайсці ці праехаць. І ў дадатак у сталіцы выпаў здаравенны град. А Магілёўшчыне дасталося ўжо другі дзень запар. Да таго па вобласці пракаціўся сапраўдны ўраган, які літаральна выдзіраў дрэвы з зямлі. Чыноўнікі нават паказалі фота з верталёта. Вось так з вышыні выглядаў паламаны ветрам лес.
Сумная і паказальная гісторыя пра тое, як абыходзіцца з грашыма беларуская дзяржава. 6 гадоў таму ў Скідзелі ўрачыста адкрылі завод па вытворчасці медыцынскіх прэпаратаў. Адкрываць яго прыехалі тагачасныя высокія чыноўнікі, кіраўнік Савета Рэспублікі Міхаіл Мясніковіч і міністр аховы здароўя Валерый Малашка. Заяўлялася, што гэта сумесны беларуска-індыйскі праект, куды інвеставалі больш за 3,5 мільёны даляраў. Цяпер жа фініта ля камедія. У прадпрыемства фінансавыя праблемы і даўгі, а сам завод выстаўлены на продаж. Пачатковая цана 1 мільён 60 тысяч беларускіх рублёў. Унікальная прыдумка ашуканцаў. 65-гадовая беларуска пакутавала ад праблем свайго мужа з алкаголем. Яна вырашыла звярнуцца па дапамогу да парапсіхолагаў. Знайшла ў інтэрнэце нейкую аб'яву, ды і напісала туды. Жанчыну адразу ўзялі ў абарот. Спачатку ёй паведамілі, што для ачысткі радавога дрэва неабходна купіць артефакт коштам 800 даляраў. Пазней яе пераканалі набыць руны коштам 12 тысяч рублёў, якія, па словах экспертаў, фінансава абароняць яе род. А далей пачалася зусім ужо трагікамедыя. Зламыснікі папярэдзілі ахвяру, што не могуць усталяваць поўную абарону яе роду і прапанавалі купіць меч, якім быў забіты Ісус Христос. За такі сенсацыйны артефакт яны патрабавалі 12 тысяч даляраў. Жанчына такіх сродкаў не мела, пра што і папярэдзіла ашуканцаў. Тыя разлаваліся і перайшлі да пагроз. Цяпер яны пачалі казаць жанчыне, што ўся яе сям'я будзе цяжка хварэць. А калі беларуска зразумела, што нешта тут не так і папрасіла вярнуць усе грошы, то пачалася другая серыя. З ёй звязаўся сілавік, які патлумачыў, што гэта ўсё былі махляры і паабяцаў дапамогу ў вяртанні грошай. Для гэтага жанчына перавяла на спецыяльны рахунак яшчэ 13 тысяч рублёў. І толькі тады зразумела, што і той сілавік таксама быў ашуканцам. Тым часам, хоць беларусы ўжо 100 разоў папярэджвалі пра тэлефонных махляроў і іх метады, але людзі працягваюць весціся і губляць вялікія грошы. Апошнім часам ахвярамі ашуканцаў сталі ажно некалькі чалавек. У Мінску падманулі 2 пенсіянераў і маладую доктарку. Агулам яны аддалі аферыстам 115 тысяч рублёў. А 36-гадовы мужчына паверыў, што яму тэлефануе начальнік, які просіць дапамагчы следчым органам. Па выніку беларус аддаў усе свае грошы, ды яшчэ і набраў крэдытаў, згубіўшы такім чынам 34 тысячы рублёў. Прычым усё часцей махляры выкарыстоўваюць у якасці кур'ераў іншых даверлівых пажылых беларусаў. Курьером оказалась 66-летняя пенсионерка, которая сама получила аналогичный звонок и поверила, что ее данные используются в преступных махинациях. Чтобы рассчитаться с долгами, минчанка сдала в ломбард свои золотые украшения, так как денежных сбережений у нее не было. Однако женщина не смогла передать полученные наличные аферистам, потому что почувствовала недомогание. Тогда заботливые лжеправоохранители разрешили ей не отдавать свои деньги, а только попросили забрать пакет у другой пенсионерки и передать следующему курьеру. Суд у Магілёве. Гадавалае дзіця ўпала з 5-го паверха і засталося жывым. Як звычайна, бацькі не даглядзелі малога, і ён дабраўся да адчыненага вакна. Прычым гэта не першы такі выпадак. Таксама з 5-го паверха нядаўна выпаў малы ў Бабруйску, а з 4-го таксама ў Магілёве. На шчасце, усе малыя выжылі, хоць і атрымалі траўмы. Бяда на Віцебшчыне. Там дзеці без дарослых пайшлі адпачываць на раку, і ў нейкі момант адзін з малых пачаў тануць. Гэта ўбачыў рыбак, які знаходзіўся на іншым беразе. Мужчына выклікаў ратавальнікаў, але было ўжо позна. Яны дасталі з вады ўжо нежывога 10-гадовага хлопчыка. Вось такія навіны. Нагадаем, што ў нядзелю на нашым канале выйдзе чарговы цікавы сюжэт. Таму падпісвайцеся, каб нічога не прапусціць. Стаўце свае лайкі альбо дызлайкі і выказвайце заўвагі ў каментарах. Ну і, канешне, чытайце нашу ніву, глядзіце нашу ніву і любіце Беларусь. Сустрэнемся ў нядзелю.